Цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Герцена адбылося адкрыццё выставы «Пейзажы Карпат» у аб'ектыве Валянціна Калеснікава. Экспазіцыя – вынік фотавандроўкі аўтара. Яна уяўляе сабой 26 маляўнічых твораў. Карпаты заўсёды былі прадметам захаплення для паэтаў, мастакоў і фатографаў. Не дзіўна, што Валянцін Калеснік таксама не застаўся абыякавым да мясцовых краявідаў. Карпаты – это просто незабываемая страна, незабываемая. И это при том, что это рядом с нами, это наше. Это наша славянская ось. Не надо куда-то ходить в Европу или куда-то еще далеко. Но там неописуемые пейзажи, при том они почти нетронутые. Валянцін Калеснік зацікавіўся фатаграфіяй яшчэ ў юнацтве, але сумяшчаць працу і сваё хобі не атрымлівалася. Сур'ёзным захапленнем фатаграфія стала толькі 15 гадоў таму. Пасля таго, як пачаў удзельнічаць у калектыўных выставах фотаклуба «Святло душы», аўтар задумаўся аб персанальных праектах. Сённяшняя экспазіцыя – гэта пасланне да гледача. Не трэба баяцца гор, гэта можа быць паваротнай кропкай у жыцці. Крыніцай натхнення для аўтара сталі не толькі горы, але і тыя прыродныя разнастайнасці, якія іх акружаюць. Лясныя сцежкі, рэкі і горныя вёскі. Кантраст халодных і цёплых горных пейзажаў – менавіта гэта спалучэнне прыцягвае увагу. Дмітрый Котаў, Александр Лупіненко, тэлерадыёкампанія «Гомель».